Гомель готовы маштабна адзначыць 80-годдзе перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Больш за 1000 чалавек сёння адточвалі страявы крок на галоўнай плошчы абласнога цэнтра падчас генеральнай рэпетыцыі парада. Сярод удзельнікаў ваеннаслужачыя, супрацоўнікі МУС, следчага камітэта, пагранічнікі, кадэты, навучэнцы ваенна-патрыятычных класаў і члены ваенна-патрыятычных клубаў з усяго рэгіёна. Акрамя 30 пешых каробак, па плошчы традыцыйна пройдзе военная тэхніка, рэтра-машыны, якія былі непасрэднымі удзельнікамі Вялікай Айчыннай вайны. Савецкі цяжкі матацыкл з кулямётам, бронеаўтамабілі, «Катюша», бронетранспарцёры, якія былі прызначаны для дастаўкі пяхоты на поле і агнявой падтрымкі асабовага складу. Гэта па-сапраўднаму легендарныя машыны. Убачыць гамяльчане і тактычны ракетны комплекс «Кропка». Ён прызначаны для паражэння камандных пунктаў і асабліва важных цэляў. Таксама на плошчы праедуць мінамёты і снегабалотаходы. Гатовы ўсе – удзельнікі, тэхніка, гледачы і госці горада над Сожам. Святкаванне 80-й гадавіны перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне абяцае быць насычаным. Гомель чакае гасцей на ўрачысты парад і іншыя святочныя мерапрыемствы.